Сёння я покажу, як праходзіць мой дзень на зімовых вакацыях. Мы прыгатуем сняданак, нацешымся раніцай, сходзім на спацыр і я нават дам інтэрв'ю. Прыемнага прагляду. Усім добрай раніцы. У мяне сёння апошні дзень калядных выходных, як называюць гэта палякі, і зімніх вакацый, як называем гэта мы. Сёння я гатую сняданне, зараз покажу, як я раблю і што я буду рабіць. Берем яйкі 6 штук. Берем таксама памідоры, чес, сыр, малако, які, канешне, трэба памыць. Што я буду зараз рабіць? Ось са ўчорашняга дня пастиралася посуда. Трэба выцягнуць адсюль. Покажу, што. А дзе яна? Чакайце. Я хацела выцягнуць там одну миску. А яна, канешне... Ось яна стаіць, я вчора рабіла салат. Мы не адчаиваемся і робім гэта ўсё у каструлі. У гарнітку, я не ведаю, як гэта по-беларускаму. Дарэчы, напишите ў каментарах, як будзе гэтая посудина по-беларуску. Теперь берем и разбираем яйки. Разбиваем яйки. Готово. Больше смецця трэба сартаваць, таму гэта біоадпады. Адчыняем яшчык, засыпаем гэта біо. Страва выглядала смачней, я заўсёды дадаю яшчэ вось гэта, натка петрушкі. Цяпер у справу вступае малако. Я заўсёды раблю гэта на клас. Ну і што, калі у вас ёсць мульціварка, включаем і зараз буду заливать. Уключаем рэжым выпечка. Я заўсёды ставлю на паўгадзіны. І ўсё. А пакуль яно там будзе гатавацца і падпеквацца унізе, я разрэжу памідоркі і потым кіну іх у ўсю масу. А яшчэ потым пакажу гэта ўсё потым. Ну і нічога сверхмагучага тут адбывацца не будзе, таму што я проста іх парэжу. Помидоры готовы. Я думаю, что консистенция моего омлета так само готова. Тому отчиняем и закидываем помидоры. А теперь, ребят, треба разморозить курицу. Отчиняем морозилку и шукаем ее. Пока что не знайшла. Для готовности засталося 17 хвилин, и я уже положила туда сыр. А как не тратить час, я буду разбирать посудомойку. Видите, вот гляжу, а на улице-то уже и просветлело. У нас такая зима, так пригожа, вы не уявляете себе. Зараз покажу, какие посуды тут разбираю. Силь, ты покушала? Покушала. Так, ну что, отчиняем окна. Ось уже, глядите, який снежок. Ну, просто пригожусь. І на машині сніг, і на смітті. Собаки ось уже вовсю ходять гулять. І на дворику у нас так само все замялось. Елка наша, конечно, поки що ще стоїть, але я думаю, ще пару днів і я вже буду її розбирати. На самой справі поляки вельми швидко розбирають елку. Що сіли? Снізок? Ой. Думаю, потихоньку треба уже накрывать на стол, потому что осталось 7 минут до омлета. Крыть имбры. Так само обещала Таті пожарить вот такие пироги с сыром. Преступление. Собака! Да нет, ты собака, не собака, не-не-не. Сидеть, ждать. Ко мне иди, ко мне. Ко мне, моя собака. Кормишку хочешь? Короче, у опошнем возе я сказала, что мы будем применять черный корм, и мы уже поменяли. И мы уже полностью кормим яе этим кормом. И он трошечки меньше, чем был у нас, вот видите. Мне здаецца, что яе бочки полегшилися и не текут. После такого же омлет у меня отрымался, там жарятся пельмени. Буду звать батьков, и мы будем есть. В моїм пакуі так само вось снег на вокнах ляжить. А вам я хотела сказать, что зараз я буду працаваць, а потом мы з мамой пойдем на спацыр и покажем вам польскую вёску и як у нас усё там завалило.
снегом. Все вы ведаеце, што ў мяне быў вось такі вось кактус, ён ёсць. Я купила себе на днях новы. Пакуль што у яго няма гаршочка, я уже заказала. Я заказала для іх 2 аднолькавых, для яго і для яго. Ну все, ребят, я освободилась, зараз выклала відео ў свае соцсеткі. До рэчы, подписывайтеся, Мехавіта. Вось мои ники у... Собака. Я хотела вам заснять, але не поспела, там собака бездомная. А вы не бездомная, я не ведаю, некая собака побежала. Я так давно не видела собак. Ну, у сенсе, просто одну собаку без хозяина. Редкое явление у Польши. Завтра уже школа, тому треба собирать учебники. У нас трошки поменяли расписание. Казалось, что завтра у нас уроки до 16. Столько мне треба взять. Зачиняем. Так. А ви напишіть у коментарях, з якого по якої у вас були канікули. У мене з 21 по 7 студня. Потым мы з мамай і Шэлі пайшлі пагуляць. Не губляць такое прыгожае надвор'е. Быў невялікі марозік, пару градусаў, але мы цёпла апрануліся, так што акрамя чырвоных насоў нічога дадому не прынеслі. Шэлі, чаму твоя собака не любіць здымацца для відео? Чаму? Не ведаеш? А потом мы, гении блогерства, вырашылі зладзіць мне інтэрв'ю пра жыццё ў польскай вёсцы. Алівачка, амаль год мы ўжо жывём у польскай вёсцы пасля таго, як пераехалі з Гданьску. Скажы, калі ласка, падзяліся, ці падабаецца табе жыццё на вёсцы? На мою думку, жыццё ў польскай вёсцы не моцна адрозніваецца ад жыцця ў горадзе. Мне падабаецца. Я люблю цішыню, спакой і прыроду. Магчыма, аматарам тусовак і зносін з людзьмі можа не падабацца, бо, канешне, усяго гэтага ў вёсцы няма. Але тым не менш аўтобусы ходзяць, таму калі сапраўды хочацца выехаць, калі ласка. Яшчэ такое пытанне, Аліўка. Вось мы жывём у вёсцы. А дзе ты вучышся? Я вучуся ў ліцэі. 15 кілометраў езды ад нашага дома, ад нашай вёскі. А як ты даязджаеш менавіта да ліцэя? Раніцай мяне адвозіць тата, а дадому я ўжо вяртаюся сама на аўтобусе. Вяртаюся я каля 20-30 хвілін. Мой аўтобус едзе 2-3 раза ў гадзіну. Можа, ты аб чымсьці шкадуеш? Можа, шкадуеш аб такім нашым рашэнні пераехаць у вёску? Не, я зусім не шкадую, таму што калі мы выбіралі, дзе жыць, я была адна з першых, хто настойваў жыць у вёсцы. Хоць большую частку свайго жыцця я жыла ў горадзе, мяне заўсёды цягнула на лецішча, да бабулі і проста на прыроду. Аліўка, вялікі табе дзякую за тое, што ты падзялілася сваім меркаваннем на конт жыцця ў вёсцы. Дзякуй табе вялікі. Подписывайтесь и ставьте подавайку. На гэтай пазітыўнай ноце я б могла закончыць гэтае відэо, але не, вам прыйдзецца яшчэ мяне пацярпець, таму што я буду гатаваць абед. Калі вы не ведалі, то менавіта так і менавіта на гэтай кухні варацца ведзьміны зелля. А калі сур'ёзна, то я замарынавала мяса і пасмажыла яго з гародніны. Вельмі люблю гатаваць і глядзець, ведаеце што? Сваты, конечно. Вось яны ідуць, а у мяне тут стравы. У бідронцы ў такім склепе ў Польшчы ёсць вельмі зручная рэч. Іх можна марозіць, а потым засыпаць альбо ў скавараду, альбо вось так вось як я, ў якую-то страву. І гатаваць вельмі смачна атрымліваецца, вельмі сочна. Такая прыхажосць атрымліваецца. Таксама я вару грэчневую кашу, яна там з усякімі дабаўкамі. Так, ну што, я заліла падліву. Вось так вось гэта ўсё выглядае. Паставіла ўжо на рэжым тушэння. Сварацца каша, я таксама это ўсё дадам. Я завтра в школу, тому я пойду мыть голову и, собственно, кажучи, спать. Подписывайтесь на мой канал, ставьте подобайку и пока-пока!